Дарма шукаєш, милий, мне ў падарунак песні. Нідзе такой не знойдеш, як у маім у сэрцы. Дарма ўначы дадому ісці дапамагаеш. І так заўсёды радасць не азарае сцежку. Дарма ты ахінаеш мяне ў час непагоды. Вясновай ласкай грэе і так маё каханне. Дарма мяне блінкай уверх ты падымаеш, вышэй за наша шчасце ніколі не падымеш. Але хоць і кажу я дарма табе, мой милый, не будзь ніколі іншым. Не будь ніколі іншым.